Но важно мець права быць інакавым. У нас ва ўсіх ёсць такое права. І карыстацца ім важна. Калі хочацца. Калі хочацца. Калі ёсць на гэта ресурс. Давай, дарэчы, пра інакавасць пераразмаўляем уже больш прадметна. Пачакай, цікавае пытанне было. Пра генерацыйны паклён беларусаў? І што будзе далей? Мне здаецца, Блин, прабачце, сапраўды взял і абарваў. Мікіт, мы ўжо звыкліся. Мы ведаем. Ты галоўны на гэтай пляцоўкі. Я прашу проста мяне адмяніць і ўсё. Скура блішча? Ну. Глянь, як недоволен, увагу забралі, ты паглядзі. А зноўку з-за таго, што... Халера, ну чорт. Мне здаецца, што з-за таго, што мы зараз шмат з людзей раз'ехалася, і я спадзяюся, што шмат з нас потым, калі не назаўсёды, але ўсё адно будуць павяртацца да Беларусі, альбо проста вярнуцца назад. Я хачу верыць у то, што мы прывязем шмат чаго з сабой. І вось тое, што мы прывязем, тое, што мы нагледзімся, наспрабуем, напрацуем, весь гэты досвед, мы вось яго прывязем, і ў нас будуць, давайте памарым, у нас будуць супер хорошыя, добрыя ўмовы, і мы вось гэта ўсё спаяднаем, і вось яно стане такім насычаным, шматгранёвым.